вітанне, з вами Михась. Мы на смарт-пасеке Бж-Бж-2. Ось версія Кучкуны. Сегодня я проверяю колонии, новые колонии, перевезенные сюда, и их подкормливаю, потому что целых 2 тижні было холодно, и пчелки не влетали, они все позъедали. Короче, их там небагато покуль. Ось. Тому сьогодні ось така движа. У нас на гэтым тачке у нас 4 вуліка, ось 1, 2, 3, 4, там трошки далей. Ось. Гэта знаходіцца ў 40 кіламетрах ад Мінску месца. Ось вельмі пагорыстае ў параўнанні з першым. Ось. І сёння такі першы дзень, калі насамрэч ўжо конец траўня. Ось, але весна нарэшце зноў прыйшла нейкім такім ітэрацыяй чарговай, і пчолкі сёння бадзёруць. Вось такія справы. Да, у нас тут 1 драўляны і 4 вось гэтых лысонівскіх вуліка. Вось такое. Ну і я, да, са Светай працую. Таму сачыце за лёсам бадзёрых пчолак. Вось яны, бачыце, прылецелі да мяне. Вось, можна паглядзець, як яны выглядаюць. В принципе, выглядаюць приблизно так же, як і там. Тут чаму мы зрабілі гэты тачок, тому што на той пасеке, якая ось Бж-Бж першая, там вельмі шмат пчол было, і трэба было спыніць раёвы настрой, адселіць пераселенасць, умоўна кажучы, залішніх пчол в эміграцыю адправіць. І зараз іх новая калонія, да, іх новае паселенне, дзе яны будуць жыць, абжывацца. Мы паглядзім. І тут, конечно, вельмі такая гарыстая мясцовасць у параўнанні з тым, што у нас там, на першым тачке, назовем гэта так. Вось таму у нас тут будзе горны мёд. Горны беларускі мёд з Бж-Бж пасекі. Вось, подписывайтеся і сачыце за нашымі рэдкімі пакуль выпускамі. Пакуль.